огнем ляцеў для зямлі сваёй, а прынёс огонь у слязах увесь. Што ж ты не пяеш песні звонкія? Музыка, музыка, музыка. Вот вицин лист, мой как, фумудер, лакатчик, фумуксин, фумудер русскийсы, ай, белорус, сонар 7. Ну, вось гэта праграма, у якой я раблю сваю музыку. Ну, што змянілася? Змянілася тое, што паступова уключилася яркае святло. Так, я фіксірую, што яно ўсё ж такі паступовае. Ну і ўвогуле і ўсё. Мне акуляры патрэбныя, напэўна, толькі для таго, каб абараніць вочы ад ветру ці, можа, якога пылу, калі гэта ўлетку, ці марозу ўзімку. Я больш не бачу такой заўважнай іх карысці, але калі мова ідзе аб чорных акулярах, такіх зусім чорных, я гэтага не вельмі разумею. Ну, людзі прызвычаіліся да таго, што калі чорныя акуляры, значыць, чалавек не бачыць. Але мне здаецца, гэтая традыцыя, мне яна здаецца неяк неэстэтычнай. Мы ўвогуле ніколі не гаворым, што мы слухаем фільмы. Мы іх глядзім. Чалавека, калі мы яго сустрэлі, потым мы нашым сябрам гаворым, што мы яго бачылі. А што тычыцца фільмаў ці жывапісу, то акрамя тэхналогій ёсць яшчэ і людзі. Мы заўсёды можам спытаць у нашых сяброў, у нашых родных, і яны нам абавязкова раскажуць. І ёсць такія людзі, якія могуць расказаць, што знаходзіцца на жывапісных палотнах. Яны ніколі іх не бачылі, але яны цікавяцца гэтым, і яны ведаюць, што там, дзе, з якога боку і ў якім куце. Лялькі — гэта такая мая цікаўнасць. Я чалавек, які вельмі любіць што-небудзь такое збіраць. Самай прыгожай лялькай я лічу вось гэту. Яна была прывезена з Швецыі, калі мы запісвалі наш беларуска-шведскі музычны праект. Я, напэўна, прыхільнік чагосьці такога класічнага. У яе няма нічога такога, звыш там занадта доўгіх валасоў ці якіх-небудзь там вуснаў такіх, я не ведаю, што з імі зрабілі. Мне яна, так, здаецца, найбольш прыгожай. Яшчэ такая цікавая рэч — гэта званы. Гэта мне прывезлі з Петергофу. Ён вось і зроблены так, што тут петергофскія фонтаны бачны. На и так срывается с неба сапфирная синь. Море пьет синеву, море хочется небо обнять. Но я, кто я есть, за душой только память. И сын, да и тот как-то странно сегодня смотрел на меня. Взобралась бы сейчас на столу, словно юркий зверек, доглядела бы вдаль, ожидая твои корабли. Только годы не те, и тревога за сердце берет, тянет вниз. Не взлететь, не парить, не касаясь земли. Калі скончыла школу, тэарэтычна я ведала, як хадзіць, напрыклад, па вуліцах, па горадзе. А так, мне не даводзілася, я не хадзіла сама. Калі толькі жыццё вымусіла гэта зрабіць, тады і атрымалася. Трэба вучыць дзяцей усім уменням, навыкам, так, усяму таму, што спатрэбіцца ім у жыцці. У дальнейшым жыцці трэба іх вучыць з самага маленькага ўзросту.
Тады тыя людзі, якія зараз глядзяць на нас як на нейкую дыковінку, прызвычаюцца, яны будуць ведаць, што нас не так уж і мала, нас даволі шмат. І мы можам самі пайсці, куды нам трэба, знайсці тое, што нам трэба. І нават калі не будуць зроблены нейкія там спецыяльныя умовы, мы ўвогуле ўсё, што нам трэба, зробім. А вось калі не вучаць, это вельмі так, у мяне сэрца за гэта вельмі баліць. Калі у мяне атрымоўваецца, я ўсім сяджу на вушах па гэтай справе, але не ведаю, што з гэтага зробіцца. Быў такі выпадак, калі мы з дзецьмі, якія, так, яны чуюць, але чуюць дрэнна. І мы былі разам у гэтым лагеры, гэтым піянерскім, зубраняк які. Ну і вось мы з імі пачалі размаўляць, каму лепш, каму горш. Так, яны гавораць, да не, вам цяжэй, вы ж не бачыце нічога, мы ж бачым. А мы ім гаворым, што гэта ж ім цяжэй, нам-то што? Мы чуем ўсё, што патрэбна. Мало што там няма таго зроку, але мы чуем. Ну і вось так к такому адзінаму меркаванню мы не прыйшлі, але вось кожны лічыць, што калі у кагосьці няма таго, чым карыстаемся мы, то вось яму горш. Увогуле людзі здольныя на неверагодныя рэчы. Аднойчы я атрымала па пошце ад чалавека, якога я ведаю і лічу сябрам, атрымала 2 сшыткі. І ў гэтых сшытках знаходзіліся вершы, напісаныя шрифтам Брайля. Вершы былі на рускай і на беларускай мове. Шрифт Брайля уяўляе сабой 6 кропак, якія спалучаюцца ў розных камбінацыях, каб атрымаць літары ці якія іншыя сімвалы. І, па-першае, яна гэта вывучыла, усю гэтую складаную сістэму. Па-другое, яна сама гэта ўсё для мяне напісала. І гэта яшчэ не ўсё. Гэтая дзяўчына вывучыла, калі ёй таксама стала цікава, калі ёй спадабалася мова, яна вывучыла беларускую мову. Але і гэта яшчэ не ўсё. Мала таго, што яна вывучыла Брайль, мала таго, што яна вывучыла мову і ўсё, што патрабуецца для таго, каб гэтую мову напісаць па Брайлю, яна чалавек мала таго, што рускі, але яшчэ і амаль што з другога краю свету. Гэта дзяўчына з Хабараўскага краю, з Камсамольска на Амуры. І я не ведаю, што тут яшчэ сказаць. Увогуле няма нічога немагчымага. Калі мы штосьці хочам, калі мы хочам штосьці вывучыць, штосьці знаць, умець, ніякіх межаў няма, калі ёсць наша жаданне.